Падчас вячэры на дзяды існавалі свае правілы. Напрыклад, нельга было зачыняць дзверы падчас вячэры, нельга было карыстацца нажом, нельга было доўга трымаць лыжку ў руках. У некаторых рэгіёнах усіх памерлых сям'і клікалі паімённа, а на піншчыне было прынята, што гаспадар выходзіў з хаты, запальваў свечку і клікаў, адкрыўшы дзверы сваіх дзядоў. Пасля гэтага ўся сям'я садзілася за стол і моўчкі пэўны час чакалі, каб прыйшлі ўсе дзяды і пачаставаліся. Толькі пасля гэтага можна было пачаць есці. Гаварыць у гэты час можна было толькі пра дзядоў, пра сваіх продкаў памерлых, узгадваць іх учынкі, узгадваць, што яны раілі, пра што яны расказвалі. Закончвалі вячэру такімі словамі. Гаспадар казаў: «Святыя дзяды, вы да нас прыляцелі, пілі-елі, ляціце ж цяпер да сябе». Пасля гэтага ён меўся паліць вадою сцежку ад стала да дзвярэй і правадзіць дзядоў. Альбо ў некаторых месцах трэба было тройчы абысці стол і пабрызгаць усё вадой. У іншых мясцовасцях гаспадар спіной наперад ішоў да дзвярэй з куццёй, з гаршчком куці ў руках, выкідаў куццю на вуліцу і хуценька зачыняў за сабою дзверы. Па таму, як міргаціць свечка, намагаліся вызначыць, колькі душ прыйшло на памінальную вячэру. А калі вячэра заканчвалася, са свечкаю яшчэ варажылі, якім будзе наступны год. Свечку для гэтага трэба было патушыць скарыначкай хлеба і паглядзець, куды ідзе дым. Калі дым пайшоў уверх, год будзе хорошым. А калі дым ідзе ў бок, асабліва ў бок дзвярэй, гэта магло азначаць, што сёлета нехта ў хаце памрэ. Страваў па вячэры не прыбіралі са стала, бо лічылася, што дзяды яшчэ будуць частавацца. Лыжкі для дзядоў акуналі ў куццю, пераварочвалі і клалі вакол міскі, каб было чым дзядам пад'есці. Ну, а ўжо на раніцу астаткі ежы маглі спажываць самі, а ўжо тое, што не з'елі, выносілі ў агарод пад плодныя дрэвы, каб даелі вераб'і. Пасля ж вячэры можна было і павесяліцца. Звычайна спявалі песні ці танцавалі, каб дзяды паглядзелі і парадаваліся за жывых.